Калі мы жылі ў дзяцінстве, мы жылі пры дэфіцытах. Я цаню сваю сукенку больш, чым сваё жыццё. То бок я реально раблю тое, што мне кайфова. Я просто пабачыла перад сабой маё жыццё, которое я не жыву. Это з-за дурной, недальнавіднай дзяржавы. Мы працуем 24 на 7. Калі мама это казала, я этого не разумела. І я зараз хожу і думаю, што з гэтым рабіць. Воля, Да. у мяне пытанне, которое я не магу больш у сабе трымаць. Я тут недавно пераязджала з адной кватэры на другую. Ну, самыя лепшыя, ты разумееш. З адной самай лепшай у іншую самую лепшую Бачылі, кватэру. як яна жыве, Ну, паглядзіце. Страдаю в эмиграции, да. Да, страдает, страдает. Но это не самое главное. Мои страдания вообще, вот эти вот, которые не самое главное. Я пакуль збірала рэчы, я наткнулась просто... Не, не наткнулась, я мордой тыкнулась в одну дзіўную штуку. Я іх так збірала, сартавала вось так, і ў мяне атрымалася вось такая торба фарбаў, фарбаў розных. Это разве Акрилы. торба? Ну, и она такая большая торба. Она такая, Пакетик. и она такая, нет, там реально такая вот квадратная, вялізная такая гора фарбаў. Там были гуаши, акварели, акрилы, темперы. Там просто вот столько фарбаў. Мгм. У другую такую вот тоже торбу складзены чистые нотатники. Чистюткие, ни одна стороночка, ни кропочка не поставлена. Так? Третья торба, вот такая. Там лежит тканина под вышивание, под шитво, под все такое. Четвертая торба, там лежат нитки, там лежит воўна под вязанне. Там ляжыць мора ўсяго, разумееш, бісера, ну, бісера трошкі Бачылі, менш. як яна жыве в Бісера эміграцыі? трошкі менш, але таксама пацерак, вось мяшочак, вот, улічваючы, якія пацеркі, у меня вот такі вот мяшочак. І я просто, калі гэта все побачыла разам у адным месцы, я подумала, чаму гэта, вось гэтыя фарбы, гэта не моя выстава? Чаму вось гэтыя складзеныя тканіны, гэта не мае новыя строі, традыцыйныя, народныя? Чаму гэта не цёплы шалік і не сукенка, которую я абяцала калежанцы звязаць яшчэ 2 гады таму? Чаму вось гэта гэтыя вось нататнікі, чаму гэта не рукапісы маіх раманаў пра каханне? Я просто побачыла перад сабой маё жыццё, которое я не жыву. І не тое, каб я пра гэта не думала раней, але вось калі я убачыла гэта ў рэчах, калі я вось патрымала на руках і адчула фізічна цяжар вось гэтага непражытага жыцця, мне захацелася не збіраць далей рэчы, а просто сесці і расплакацца. Таму што я не ведаю, што я раблю са сваім жыццём, але вось мае мары ляжалі раскладзеныя па пакеціках, і яны не былі ўжыццяўлённыя. І я зараз хожу і думаю, што з гэтым рабіць. Як жыць, калі тваё жыццё адкладзенае ў пакеціках, а я там сижу і то ли соплі жую, то ли слёзы размазваю. Вось я сябе знайшла ў такім стане. Мы с тобой поменяемся местами. Ці памятаеш ты, як мы с тобой говорили мінулы раз пра страх адзіноты, і ты вот так вот ха-ха-ха. Адзінота не страшно. Не, не тое, што не страшно, яе не існуе, ты мне А, казала. да, так. Ліза, зараз я табе скажу. Этого страха, симптома, невроза, сістэмы адкладзенага жыцця не існуе. А мае торбы існуюць. Да, торбы існуюць, вот. Але ну, мы ж тут гаворым, это у нас тут не пра прафесійныя рэчы, это мы Не, мы- просто делимся так, сваімі да, мы- думкамі. Без, гэта- Так, это асабістае просто. Да, это без- сваё жаночае такое. без падрыхтоўкі там нейкай прафесійнай, вот такія просто разважанні пра жыццё двух разумных градзінак. Вот слухай, калі ты мне сказала, что там страх адкладзенага жыцця, я адчуваю, что там адкладзенае жыццё, то я табе нават твою інтанацыю скажу. Ну я не разумею, пра што ты гаворыш. Атрымалася? Атрымалася ці не? Я не разумею, так там было. Табе павінна быць сорамна. Да, мне сорамна. Здзекавацца над пажылой жанчынай і пяццю торбамі яе няшчасцяў. Якая несла это пять торбаў, атрымала сабе бадзёра. Але слухай, ну вот я подумала, вот мы с тобой говорили про это, я так посидела, подумала, напэўна, вот этот вот сімптомы адкладзенага жыцця, яны ёсць, і як мне падаецца, гэта пра вот эти адбіткі нашай сучаснасці. Таму што інфармацыі шмат, доступа да тавараў шмат, і мы зараз жывем, вот это вот моя эта гісторыя пра дэфіцыты і недэфіцыты. За савецкім часам мы жылі пры вялікіх дэфіцытах. То бок не было ні бісера, Ну, прыкладна нічога. Да. нічога, не было нічога. Алоўкі купіць нельга было нармальныя, там паперу там 300 шчыльнасцю я ні разу не бачыла за савецкім часам. Может, купіць у Москве было. Мы адтуль сшыткі такія лашчоныя прывозілі. Ну, Ну, вот. а у нас не было нічога. То бок мы жылі за дэфіцытамі тавараў, і мы жылі за дэфіцытамі эмоцый, пачуццяў, вот этого ўсяго. Зараз прайшло 30 год, 40, ну, 30, Можа, і 70, как І, бы так, гледзячы, чаго дэфіцыта лічыць. тавараў больш няма. Ну, прынамсі тут, дзе мы з табой знаходзімся, яго І дакладна выглядае, няма. што як бы, ну, вот у краінах развітых, там, дзе эканоміка больш-менш не планавая, і наўрад ці будзе. Але калі мы жылі ў дзяцінстве, мы жылі пры дэфіцытах. Таму вот адным з сімптомаў адкладзенага жыцця вот з'яўляецца тое, што мы эканомныя, да, эканомім грошы, эканомім ресурсы, альбо мы купляем вот гэтыя тавары пра запас. Я вельмі добра памятаю, калі вот мы жылі, ну, я малая была, і як мама купляла на запас. На выраст что-нибудь. На Так. адзенне на выраст, не, ладно, адзенне на выраст. А вот ты памятаеш, калі пачыналі перед Вялікаднем, яйкі пачыналі купляць. Конечно, и на Новый год майонез. Майонез, Да. этот горошек, тунец. Да, не, да. не тунец, Тунец это, не, не было. Печень Печень трески. трески. Да, печень трески. То бок пачыналі рыхтавацца до Конечно. Нового года, Да. а шпроты. Это вот все. Так Пачыналі поди достань сначала, потом ты съешь, а потом на Новый год не купишь. Это ж Да. А вот Да. это две мандаринки в Подарка. новогоднем подарке. Я помню, моя сестра любила всё, у яе вельмі было развіта это пачуццё вось такога, ну, запасы стварыць. Напэўна, ёй было яшчэ цяжэй, чым мне ў дзяцінстве. І яна свае этой мандарынкі аднойчы схавала, і яны згнілі. І гэта была такая бяда, просто я да гэтага часу помню. Тое, што мы жылі пры тых дэфіцытах, а тое, што зараз мы не жывем, але мы привыкли там, што трэба на запас. А вот слухай, вот это вот, ну, у мяне это было таксама, вот это вот купіць адзенне, бо прыгожае. Я, можа, в яго не влажу. Ну, трэба ж купіць, я же похудею. Я же похудею. А потым аддаць как бы вельмі складана, вычысціць гэтыя шкафы вельмі складана. І вот это вот таксама пра, ну, вот такой сімптомчык адкладзенага. То бок я вот эту сукенку отложу, я яе потым панашу. Я отложу, я яе потым панашу. Альбо вот это вот там мыло куплялі, яно там лежало вот там вот надоўга-надоўга. І зараз гэтага няма. Нашыя дзеці, ну вот малыя, которые, да, яны там просто кажуць: «А вы так жылі, навошта вы там купляеце?» І вот калі, слухай, калі шчыра, мяне это закранула не надта. Таму вот мне асабіста, у мяне няма этого того, что вот я как бы про запас купляю. Было такое. Я не памятала, зараз вспомнила. Калі пачаўся ковід, і там была такая гісторыя, что там падаражанне будзе, вот это вот все. Да, я тады купила масло сланечнікавае шмат. І калі я з'ехала в 20-м годзе, яшчэ разбіралі. Дасталося. І цукар. О, Цукар. Боже. Як я вот запаслівая. Не, у мяне зараз ёсць запас, тому што я збіралася ў камандзіроўку у запас. У мяне ёсць рыса 23 пакета і тунца 4 ці 5 упаковачак по 3 баночки. Это я збіралася ехаць у Францыю і думала, што там дорага, а потым, дзякаваць Богу, мне не поместилось в багаж, вот я покинула это все дома. Оказалось, там зусім недорага. Ну, слухай, вот симптом. Это вот запаслівасць альбо тое, што мы эканомім грошы, купляем впрок, да, в склад. В склад купляем вот это. А там, дзе ёсць дэфіцыт тавараў, там ёсць дэфіцыт эмоцый. І вот мы на контроле эмоцый, мы скупыя на эмоцыі. Вот это вот ёсць сімптомам, як мне падаецца, вот калі развіваць эту тэму. Адзін з самых галоўных паказчыкаў адкладзенага жыцця — это тое, што людзі, ёсць такія праяўленні ў людзей, што людзі не жывуць сваім жыццём, інтарэсамі свайго жыцця, а яны жывуць інтарэсамі іншых людзей. Мне здаецца, гэта апраўданне. Мне здаецца, мы так себе апраўдваем просто. Не, ну, таму што мы не ўмеем жыць сваё жыццё. Тады трэба жыць інтарэсамі іншых людзей. І пачынаюцца гэтыя серыялы на ОНТ. Калі чалавек не, ну, как бы, ну, не багаты, вот калі вот это вот все, вот он в дэфіцыце, І ён тады пра сябе мала што хоча думаць, мала хоча разумець пра сябе. І ён тады пачынае вот цікавіцца: интриги, сплетни, расследование, вот это вот все. Это и так человеку уласціва. А калі з дэфіцытамі, это прямо этажами кладецца. Так. Вот это вот мне падаецца, і бізнес. Ну, гэтым карыстаецца, да. О. Маркетынг на гэтым робіць, на нашых слабасцях чалавечых, от і до. Кредит за 10 хвілін. Не откладывайте там, купите, не откладывайте кредит за 10 хвілін. Альбо там это косметика, ведь вы этого достойны. Слухай, вот это вот моя ну, теория, як мне, ну, Мгм. может, это для меня Ну, это не выснова теория, твоя. Выснова, да. Вот это вот то, что человек, он кіруецца двумя педальками. Я в это верю. Одна педалька – это страх, другая педалька – это любоў. Ну, так шмат што збудавана, да? Ну так, да. І вот, ну, рэлігія, напрыклад, збудавана там. Калі вот вы ходзіце да касцёла. Ну, страх пакарання і любоў вот, як да, дараванне, страх і любоў, да. Вот это вот. Бізнес, ён этим, как бы, калі атрымалася назапашванне тавараў, а прадаваць трэба, да, і тады вот пачаліся вот это вот маркетинг пачаўся, і там, калі вы любіце себе, купите этот крем. Калі вы это не купите, то вот там какую-то подушку альбо дыван, вот такі удобно, вы там стаміліся за дзень працоўны, з гэтым дыванам ваша спина будзе в такім порядку. Я табе раскажу пра сукенку. Я табе раскажу, Давай. вот, так, вярнуся да адкладзенага жыцця. Сукенку купіла яшчэ ў Львове, то бок да вайны. Оказывается, уже колькі гадоў прайшло, 2,5 уже, лічы, да? Я купила, яна была такая прыгожая, такая, ну вот я вельмі, яна мне спадабалася, я примерила, такая трохі дарагаватая, но я думаю, ладно, там, я ж себя люблю, я туды пойду, сюды пойду. І вот я яе купила, а потым прыехала у Вільню, і я разумею, што мне няма куды яе апранаць. Я яе апранула за 2,5 гады, можа, 2,5 разы. Вільня аказалася за дешевая. Не, Для не, сукенкі. оказалось, не, яна нормальная такая, звычайная. Оказалось, что я то ли, я думаю, а, ну это ж не важно, я там некуда пойду, это ж не такое важное, каб Мгм. Такую сукенку апрануць. Я обесценила сябе на фоне гэтай сукенкі. Разумееш, абсолютно. Я обнаружила, вот я, вот калі я раскладала гэтыя рэчы вось па сумачках, па чемоданчиках, я обнаружила, что я цаню сваю сукенку больш, чым сваё жыццё. А что такое твоё жыццё? А вот оказывается, маё жыццё не вартае таго, каб жыць яго ў этой прыгожай сукенцы. Разумееш? Оказывается, я могу ходить в нейкіх драных джинсах, у растянутом свитере, і мне, а сукенка хай вісіць, чакае лепшага этого чаго-нибудь. Да, бо на выход. І я взяла эту сукенку і зараз апранаю яе ледзь не кожны дзень. Прикинь, я ў хаце ў ёй хожу, таму што сукенка сінтэтычная, молі яе не з'есць. У яе няма шансаў памерці, а ў мяне ёсць. Таму я эту сукенку зараз, яна мне уже з вушэй лезе, я просто одеваю яе паўсюль. Там в дарогу, значит, дарогу ў сукенцы. Там я прачынаюся, значит, я прачынаюся, я апранаю адразу гэту сукенку просто. Ну, яна мусіць выносіць, яна мусіць аддаць мне тых эмоцый на тыя грошы, которые я ў яе ўклала. Вось так. І просто я зараз, ну, раней у мяне былі некалькі рэчаў, которые на выпадак, калі я попаду ў дурдом, вось, то бок яны былі такія абсалютна экстравагантныя, эксцэнтрычныя, нейкія такія. І я таксама ў пэўным выпадку поняла, что-то долго не кладуць мяне ў дурдом, трэба дома насіць. Потому Ой. что в дурдоме там свои Ну, да, сукенкі. Да. И я дома просто в нем такі был арабский у меня костюм, расшитый прямо золотом. Да, я в нем ходила дома, ну, потому что как бы хочется. Ого. Да, ёсць такое у мяне. Было. І яшчэ быў адзін такі лагер для дарослых, вот я там в этом ходила тоже. Ну, там все были немножко свободные Своей люди, да, и там хвалі. можно было, да. І зараз у мяне так з гэтай сукенкай. І я просто выцягваю все, што ў мяне ёсць, і просто зараз пражываю гэтае адкладзенае жыццё. Ну, дзякаваць Богу, трэба там з сумак даставаць, па шафам раскладаць. І я просто вырашыла, што калі я за вось паўгады, што я буду жыць на этой кватэры, я не апрану якую-нибудь рэч, я просто іх аддам. Я частку уже аддала рэчаў, а частку мне, ну, это я с Гродно привезла, ну, это я там купила. Ну, вот это вот на выпадак, я же скоро похудею, да, вот и буду снова молодая, красивая и снова апрану. Я вот отдам. Таксама, як аддала две торбы, завязла і аддала людзям, которым больш патрэбна, гэтаксама аддам яшчэ раз праз паўгады. Мне падавалася, что этот синдром адкладзенага жыцця, ён праяўляецца вот толькі вот у цябе. Я так подумала. Я табе скажу, што я знайшла яшчэ два тыпа людзей, у якіх ён праяўляецца не праз вот этот страх пражыць, як у цябе, да? Мгм. Вот что там сукенка, яна не выпрацуе Мгм. тое, што она мусіць выпрацаваць, даць мне это Обязана, эмоцыі. да. Мои 50 евро должны вернуться мне Умри, ну эмоциями. сделай, да. Слухай, а ёсць людзі, якія не заміраюць, не ну, ты на Мгм. пэўным моманце замерла в да, чаканні, да. да, там я как бы збіраю, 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 в один момант выстава будзе, выстава будзе. Выстава будет, Выстава будет будзе. три выставы. Воля, честно, я вот я взяла себя в руки, дочь самурая. Зуб даю. Зуб даю. Будет три выставы. Я не знаю, что там будет. Ну, там будет Ну, что? Да, Мора. да. Это и мора, и лебеди пляшут. И лошади там что-нибудь. Окей. Першае, это людзі, якія заміраюць, яны как бы не ведаюць, што рабіць. Яны, яны словілі вот эту вот думку, тое, што я хочу вот так, але так, як я хочу зараз, не атрымоўваецца, яны в ступор впалі, но але збіраюцца там на дэфіцытах гэтых остатках, да, збіраюць. Это один тып людзей. Другі тып людзей, якія пачынаюць жыць жыццё іншых людзей. І тут, ведаеш, мне які прыгадваецца вот прыклад з нашага беларускага кантэксту. Это вот калі жанчыны, яны пэўны час жылі вот в гэтых дэфіцытах і там в 90-е вымушаныя былі працаваць на розных там працах і за мужчын, і вот это вот все, пакуль мужчыны там вот как бы збіраліся, да, з думкамі. І вот яны жылі, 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 на ногі ставілі дзяцей, да, я там потым пажыву, потым пажыву, потым пажыву, потым прыйшлі внукі, і яны пачынаюць сваё жыццё аддаваць внукам. І вот мне падаецца, вот этот вот прыклад адкладзена, а для сябе как бы, ну, я вот потым, я вот потым. Вот спачатку дзеці былі, потым внукі, а потым праўнукі, как мы там дзядуля казаў, гадуй гэтых дзяцей спачатку да вусоў, потым да барады. Это вот таксама пра кагосьці, это не пра сябе. Ну, мне здаецца, тут еще вот гендерная социализация. У нас вот это самое великое достижение женщины – это дети. Там, вот у вас 55 годов за Союзом отпустили на пенсию, каб вы дапамагалі дзецям унукаў гадаваць. І там нема садкоў, няма яшчэ чаго. Мне здаецца, это такое Слухай, ну, вот жанчыны велись на это. Ну, так. Ну, велись. Ну, так. Ну, пакаленнямі как бы велись. І да, Ну, зноў жа сацыялізацыя гендерная, бо не давалі жанчыне, як бы непрыстойна высоўвацца там, нешта яшчэ дабівацца, мастачак у нас не было, пісьменніц у нас не было. Вось жанчына маці, вот адзіная, каго ну, слухай, ну, тыпу яшчэ прызнавалі. Ну, яшчэ вельмі складанае жыццё было в 90-е. Ну, так, Ну, ну, трэба так, было дзяцей гадаваць, да, і не Ну, было там амаль реально. нічога. І я вот памятаю, ну, как бы у мяне мама і тата, яны на добрай працы працавалі, і как бы там, ну, не было такога, каб мама там была там, прищемляли яе, да, праз гендерныя стэрэатыпы. І я памятаю, там папа прыходзіць з працы і кажа: «Ну вот, дзеці, што вы думаеце, калі на вячэру у нас будзе жарены хлеб з чесноком?» І мы: «Ура! Не мясо, ура!» Это, слухай, для нас это было таким смакоцем. А вот как бы зараз я разумею, наколькі бацька, бо у нас, ну, было трое дзяцей, наколькі бацькам было складана. Весь этот час гадавання дзяцей, ну, это доўгі час. Калі одно дзіцё, то как бы так яшчэ, а Ну, калі так, тры, да. то бок это, ну, как бы это 20 год трэба аддаць свайго жыцця на тое, каб выгадаваць дзяцей. Гэта так, да. І тады чалавек, ён как бы прызвычаецца жыць інтарэсамі і жыць жыццём інш, ну, напрыклад, там сваіх дзяцей, альбо мужа, альбо мамы, то бок каго заўгодна, толькі не сябе. Вот это вот такі другі тып людзей, якія как бы падсажваюцца на это вот синдром адкладзенага жыцця. Але ёсць трэці. І я тут у сябе знайшла, я знайшла ў сябе, ну, я так, я Ну, умею давай, давай. Ага, пакапацца. пакапайся. Ёсць людзі, якія баяцца сіндрома адкладзенага жыцця, таму яны працуюць, працуюць, мне трэба это, это, это і это, і туда паехаць, і сюда паехаць, і это зрабіць, і тое зрабіць. Толькі б не остановиться і не падумаць: а мне это навошта? Дзе тут я? Дзе тут я? Як бы, а што мне ад гэтага? От іншыя там атрымалі, а што я атрымала? І я ў сябе сімптомчыкі там немножечко звенит у меня. Так, ну, от мне я асабіста таксама, да. звеніць. Я таксама вось думаю, Чаму я, калі там, ну, журналісты, яны не пытаюцца ў адзін у аднаго, калі ты працуеш альбо калі ў цябе выхадны, бо як бы апрыорі мы працуем 24 на 7. І, ну, калі там, дзякаваць Богу, пашанцавала, там бубухнуўся з якой-нибудь хваробай такой нармальнай, канкрэтнай, чтобы полежать. О, тады мы Легально, адпачываем. легально Да, адпачыць. во, легально, да. Без, То бок без не не есть, сорамна, не не есть, сорамна, да. Там да. пачуццё вины Мгм. тебе не есть. Ну, да. можа, есть, але яму там мала што застаецца уже чыста вот. Мгм. Гэта таксама ёсць. І я думаю, што у пэўны момант, а як бы і спыніцца страшна, бо як то я буду рабіць менш? Як то я буду рабіць Мгм. менш, чым учора? Я вылечу, я буду не Да, каму я буду патрэбна, да. І, вось, і тут таксама не пра сябе абсалютна, як бы у пэўны момант это уже і людзям не патрэбна. А ты як это мама Впрягся да, і і вперед. ўжо как бы і здаецца, што все вокруг эгоісты і цябе не разумеюць, там і яшчэ нешта. Вельмі складана нек подняться над ситуацией и поглядеть, сказать: ну стоп, стоп, уже тут этих ратавальнікаў не выклікалі. Прекрати бегать и осчастливливать людей, як бы прекрати Причинять любовь. Причинять добро, да, прекрати. Вот у тебе вот есть, ты зрабіла свое на работе нешта, ты там выросла над собой, дай людям вырасти, да. А так не прынята было за савецкім часам. Ну, так, Бо ну, спачатку савецкі падумай час пра уже- іншага, ну, а потым да. пра сябе. І Вот ведаеш, вытравить, вот Чехов казаў, я из себя по капле раба, вот, а я из себя по капле вот эти вот дурные, нікому не патрэбныя, абсолютно несучасныя вот эти установки, як бы яны ніколі не былі нікому патрэбныя. Але вось это была ідэалогія такая. Але просто. слухай, вот у Чехова это было в этой «Три сестры». Вот калі это три сестры, Ну, мгм. яны жылі і марылі. Ну, да, вот это классика откладенного жыцця. Классика, да. Мы поедем. В Москву там, Ну, у не них на... там, Боже, ну, ты да, так у там него давно там читала. много что, да. Мы поедем. Да. Там наступит час, и мы будем жить. Да. Я пачну худеть. Ага. Понедельник настане, и я буду худеть. А, еще одна, да. Не, ну то бок, А, то бок ты реально решила вот это откладенные какие-то штуки вот почать? Не, ну так люди так ж робяць, скажуць: А. ага, я похудеть не могу. Чаму не могу? Таму что трэба поставить дедлайн. О боже. Дедлайн ненавижу прыйдзе? дедлайны. А я обожаю. Я дедлайны обожаю. По Фу на дедлайнах вас. все зразумела. Фу на вас. Фу на вас. Так, те, хто любит дедлайны, что сказать вместо фу на вас, что сказать? Але слухай, вот это вот, ну, мне так падавалася, вот ты кажаш, вот там синдром откладенного жыцця. Думаю, боже, что она придумала? А я пачала вот так вот Мгм. думать, пакрысе, думаю, окей, описали, ці описывали это там в литературе. А вот это вот, я об этом подумаю завтра. Вот мне это подобно на дедлайны. Там как раз не было откладенного жыцця. Там Как это? человек херачил на всю Ивановскую. И вот это «я подумаю завтра», это не про откладенное А жыццё. про это, что? Это про то, что если не выгорит, черт с ним. Вот про что это. Гэта Бачыш, гэта про наступствы. То бок яна кажа, сёння я зраблю, а что про это скажут, я подумаю завтра. Это про безотказность. Нет. Да. Гэта про вот гэта якраз про адстойванне сваёй пазіцыі, не зважаючы на тое, што скажуць людзі. Альбо што будзе людзям, калі я не стрымаю сваё слово. Ну, альбо так. Да, профакаплю дедлайн. Але глядзі, але гэта вот это про сябе. Вот чалавек кажа: я хочу і раблю тое, што я хочу. А вось про все вот эти вот, вот эти вот я подумаю завтра. Але слухай, ведаеш што, чаму это в этой літаратуры, можа, вы нам падскажаце нейкія іншыя прыклады, от толькі на жанчынах? Ну, Вот «Три чаму? Ну, сестры», давайте, да, Чехова. Обломова возьмем, пожалуйста, русская классика. Ага, ну Лежал да. человек на канапе, его все пинали. Ну, правда, зараз есть меркаванне, что у яго было там что-нибудь типа со щитовидкой или там яшчэ нешта, что яго Или, просто или этот, витамина D не хапала. СДВГ еще. Ну, СДВГ ну, нешта, можем, ну, да. карацей, там ему много диагнозов. Я обожаю эти диагнозы медицинские по литературе, когда Каренина, оказывается, О, наркоманкой была. Анна Каренина, которая тоже откладенная, Ну, вот откладенная. Ну, да. там социальные такие штуки, не все можно сёння ацаніць адэкватна. Ну, але ў літаратуры мільён, мільён адкладзеных жыццяў, да, мільён. Ну, та же, господи, «Девочка со спичками». Да. Ну, вот человек сидит, да, и вот просто. Потому что страшно пойти и сказать, ну, ситуация такая, что вот, ну, да. То бок адкладзенае жыццё што, вот што рабіць? Нет, можна я зараз? Заўсёды Іра ў мяне пытае, што рабіць? Все, мы поменялись ролями. Вот, да. Што рабіць? Я когда первый раз до тебя пришла вот с этим своим инсайтом, принесла эти торбы, говорю: «Воля, что рабіць?» Ты меня пнула вельмі конкретно и сказала: «Что рабіць? Это трагедия, у тебя откладенное жыццё, вот бери, значит, и не откладывая, вот встала и пошла». Что-то такое ты мне сказала прямо, вот как-то. Очень психологический совет. Немножко грубее это было. Чуть грубее, да. Но я, слава богу, не помню. У меня память такая классная. Все, что, все, куда меня послали, я забываю. Дзякуй. Да, поэтому меня можно посылать вообще без проблем. Я вот не из тех людей, которые там долго помнят, там что-то носят, переваривают, потом через 25 лет к вам пришли: «А вот помнишь, там 100-500 лет назад, когда мы были молодыми, ты мне что-то сказал, я до сих пор помню». Я не помню. У меня. Будьте все такие, как Ирина, калі я кого-то Ой, посылаю. пожалуйста, не надо. Какой-то у нас сегодня стендап. Ну, так вот, короче, ты меня послала, я такая думаю: «Блин, ну действительно, ну действительно». І я, шчыра кажучы, ну, я сёлета я ўзялася за сваё жыццё. Ну, мне было шмат нейкіх цяжкасцяў, мне здаецца, яны мяне просто пераследавалі. Просто одно, другое, 25, 10. І калі ў пэўны момант я зразумела, што ну, вот, ну, уже год прайшоў, там, как бы, год, уже можно чуть-чуть подумать про себя. І раз уже так сталася, что, ну, мне не трэба там сядзець пры вакзале, бо нехта прыедзе ў госці, там мне не трэба глядзець за дзецьмі, бо яны, дзякаваць Богу, ўжо дарослыя, самі это разрабляюць. Мне не трэба трымацца офіса, бо, дзякаваць Богу, мы працуем онлайн. Я просто собрала свои вот эти все откладенные жыцці и уехала жить к морю, как нормальные люди. Как завещал великий Бродский, раз уж там, елки-палки, диктатура душит, то в провинцию у моря самое лепшае место для творчага человека. Кое-што дасталася тых схаваных рэчаў і нам. Ну что же, просто не поместилась у третью машину. Не, але Воля, все, я честно скажу, я, может, не вымажу все те фарбы, бо там, правда, очень много, да. Але я вот сейчас только у меня две конференции, еще потом три отчета, потом. У меня есть идея, как тебе пнуть еще на Мгм. Камеру. И у тебя там есть недописанные тексты, а для их трэба иллюстрации. Первое, я не потяну, да, я ж не талант, я ж не Конечно. Я вообще, я не художник, я не писатель, я не журналистка. Вот, ну, это тоже в откладенное жыццё. Я откладываю, тому Хорошо, что, ну, напишешь не журналистскую, не писательскую, не Ну да, не мастацкую. Не Какую-нибудь, мастацкую, да. Нізкага мастацкага. Гродзенцы умеюць нізкі мастацкі ўзровень І это паказваць. будзе, і это будзе вельмі цікава. Ну, і, як бы, я зараз гляжу, што робяць маладыя. Я такая, так можна было, да? А што, так можна было? Мне, альбо там, калі асабліва вось пра тое, што пісьменніцкае, калі людзі кажуць: «Ну так я з дапамогай штучнага інтэлекта напісаў кніжку», я такая: Это, Так можно это, было? это вообще вот как бы, да, это не стыдно?» С меня люди смеются. Бо я, ну, калі мне нешта болит и не ясно, я научилась пытать вот у вочы. Мне кажуць: «Ну, конечно, это нормально, потому что штучны интеллект подсказал мне, может, там идея, далей я написала, ці написала сама». Альбо там штучны интеллект мне что-нибудь там накидал, а потом я отредагавала. І гэта як бы ўжо мой я пакуль не ведаю, ці я так хачу. То бок не ў тым, што я сабе, ну, я не хачу так, но я Не хочаш да сваёй кніжкі зрабіць ілюстрацыі сама? Нет, не, ну, ну, иллюстрации я ж умею только фарбамі маляваць, а каляровыя ілюстрацыі — это так дорага ў друку, што лепш этого не рабіць. Вот я адразу Ой, думаю, штучны інтэлект это все зробіць. Так, а папера все равно дорогая. Штучны интеллект не заплатит за паперу, и за каляровы друк таксама не заплатит. Не верю я в это во Ой. все. Штучны интеллект? Не, в штучный А, интеллект я верю. да. Я не верю, что ты не сможешь. Ну вот, это ж, ну, потому что надо вот брать и херачить просто. Да. Але слухай, мне ведаеш, што цікава? Мне цікава, ну вот мы жылі за дэфіцытамі. Таму зараз мы вот отлавливаем разные вот Мгм. это звоночки этого синдрома. Як мы да? уцякаем ад свайго жыцця, хаваемся до землянки. Цікава, вот наши дзеці, яны жывуць при не то что дефицит, не то что норма. Тут столькі всего. Ну, так. Тут Столькі разобраться всего. бы. Тут столькі всего разобраться бы. Вот ці будзе і в якой ступені вот у іх будзе ці будзе праяўляцца, вот Конечно, наогул? будзе, ўжо праяўляецца. А як? То бок яны не збіраюць шмоткі, яны не збіраюць там, ну, як я, напрыклад, кніжкі, яны не збіраюць, можа, там, не ведаю, што нататнікі ляжаць, адназначна бачыла. Нотатники лежаць, потому что вот все еще верится, что там мысли мудрые запишутся ад рукі. Яны ў працу сыходзяць. Ім, на жаль, трэба працаваць. І вельмі шмат. І працы такой вось, як, ну, творчай для альбо малавата вот творчага кампанента ў працы, альбо, ну, праца не разглядаецца як я. І яны таксама, многія ад маладых я чую, што я херачу ўвесь дзень на рабоце, я все свае сілы пакідаю там, а майго жыцця ўжо няма. Альбо вот я недавно чула абсалютна, ну, пра адзін калега, ён такі класны вельмі, і кажуць: «Мы тут чулі, што цябе называюць геданістам». Ён такі: «Ха-ха-ха», і кажа: «Я не геданіст, я постгеданіст, бо для таго, каб 2 гадзіны ў тыдзень жыць найлепшае жыццё сваё, я херачу цэлы тыдзень на чатырох работах». Ну, бок спачатку вот это вот тое, што не бачаць, а потым тое, што ўсе бачаць, это 2 гадзіны, калі ён цар і там это кум каралю і бог бацька і все астатняе. Вот гэта маладое пакаленне, гэта малады калега. У меня няма сталых калег. Я самая сталая з калег. Вось, Ну, то бок слухай, не таксама, ведаю. ну вот таксама яны таксама адкладваюць сваё жыццё дзеля вот гэтых 2 гадзінаў, которые пажыць вось так, як ідэальнае жыццё, сваё мары. То бок яны вот это падарожжы, я бачу, як жывуць маладыя. Ну, я па сваіх дзецях гляжу, па іх калегах, па сваіх калегах, которые значна маладзейшыя мяне. Яны вось, яны вельмі шмат працуюць. І многія ад гэтага пакутаюць, ад таго, што так шмат трэба працаваць. Так і мы шмат працавалі. Ну, так у нас понятно. Нас, мы Але шли к слухай, коммунизму с детства. У нас была верной дорогой идете, товарищи. Але слухай, ну вот я і шмат працавала, і я зараз шмат працую, але я шчаслівая в сваёй працы. То бок я реально раблю тое, што мне кайфова. Таму вот, можа, у мяне і няма как бы этого вот такого комплекснага гэтага синдрома. Я калі купляю рэчы, вот, а у мяне такое яшчэ было, вот мяне прывучалі: трэба купіць рэчы і трэба вот іх адзяваць там на выхад. Ёсць адзенне на выхад, а ёсць на кожны дзень. І я ніколі, калі мама это казала, я этого не разумела. Альбо купіць падарункі, ну вот нет, это у мяне ёсць, купіць падарункі загадзя, схаваць і падарыць толькі вот как бы, вот я магу купіць загадзя, там за паўгады, за 7 месяцаў, калі я бачу, што нешта вот такое, купіць, схаваць, і хай яно паляжыць. Мои дети рассказывали нам аднойчы, тата с командировки с Ирана, там, с далёка, они передавали что-нибудь, ну, это як бы было вельмі круто, там раз на месяц кто-нибудь прилетал уже на побывку, и уже всем передавали по чуть-чуть чего-нибудь такого экзотичного. И тата передал цукеркі, такие шоколадочки малюткі. Ну и, конечно, вот дети ведалі, что о, тата передал, там поглядели. Я кажу: «Ну, это на Новый год, это святое». І гэтыя цукеркі былі схаваны некуды ў шафу. Малая іх знайшла. І па адной цукерцы там у дзень ці ў 2 дні карціна іх падкрадала патрошкі. До Нового Яна года. кажа, гэта былі такія смачныя цукеркі, ну, там шмат было. Такія былі смачныя, што просто вот яна да гэтага часу згадвае, як яна гэтыя крадзеныя цукеркі дзе-небудзь з кулачка ў куточку ела. А потым на Новый год іх высыпалі на стол і уже вот расколдовались. Ничего особенного. Уже все. Вот тое, што яна сама вот гэтыя таямнічыя, схаваныя, дефіцытныя цукеркі пад'ядала вот, в неположенный час, бо яна так сама хацела. Гэта было смачна. А калі ўжо на гэты Новы год, то ўжо Ведаеш, неяк мне так узгадваецца, вельмі шкада вельмі сталых людзей, якія там напрыканцы жыцця паспрабавалі ківі альбо паспрабавалі банан. Вот я памятаю, я калі была малая, і, ну, тады ўжо как бы з'явіліся і бананы, і ківі, там это былі там 90-е годы, там 96, 97. І вот у нас у вёсцы былі там, ну, узроўня маіх ну, прабабуль, да, і вот привозили там нейкія такія вот з горада привозили там бацькі, вот мы приезжали, і привозили некае там смакоцце вот такое, і людзі, ну, было такое, что нават не ведалі, як той ківі есці, ели с этой там шкуркой з этой, альбо бананы там. І это вот, ну, вельмі шкада, что вот я бачыла такое, і напэўна, зараз у сталых людзей ёсць, ну, недастаткова этих грошай, этих пенсій недастаткова, дзяржава робіць тое, што робіць. І вот яны таксама, людзі, якія сталага ўзросту, я думаю, што яны адкладваюць альбо тыя грошы збіралі. Вот про это я хотела. Я недавно пачула, ну, я б так, можа, побаялася нават падумаць. думаць, але я пачула, что вот там моя прабабуля, яна ніколі не каштавала там нешта, ніколі сабе цукерку лішнюю не купіла. Але, блин, якая ж яна дура, бо ў яе на кніжцы ляжала там 15 і нам не давала, там ніколі не дарыла нічого дарагога, там вечна все эканомілі. І потым гэтыя грошы згарэлі просто, вот просто яны зніклі, яны ператварыліся ў пухір, который лопнуў. І вот это была такая, ну реально крыўда, і была вельмі негатыўная эмоцыя. Я подумала: ничего сабе, да. То бок мало таго, што вот чалавек адкладаў сваё жыццё, ніколі не жыў нармальна, так яшчэ і за гэта атрымаў. Але слухай, ну это за дзяржавы, гэта за дурной, недальнавіднай дзяржавы. Ну, як бы там, як бы дзяржава была на ўсіх адна, але нехта жыў нармальна, а нехта вось так ні сабе, ні людзям, ні дзецям, і у выніку. Так окей, так што рабіць? Тым, каму Што рабіць? няма пнуць, каму не пашчасціла. Каму пашчасціла. Ну, трэба, ну, калі вось абнаружыш у сабе гэта, ну, трэба пачынаць жыць. Трэба пачынаць жыць. Ну, у мяне яшчэ, вот калі так дагаварыць, у мяне ж такая ёсць жаднасць да ведаў. Мне ўсё здаецца, што я мала нечага ведаю, што вот я яшчэ падучусь, я там яшчэ які-нибудь курсы закончу, я яшчэ там на вебінарчик збегаю, і ў выніку я знаю столькі, што мне ўжо невядома, куды это все. І думаю: а, не, ну я уже столько знаю, ну понятно уже то, что я зраблю, это уже ерунда, это ж я уже знаю. Тут у пэўным сэнсе трэба пачынаць і рабіць, з чаго ёсць конфетку. Step by Вось, step. Да, просто рабіць. Я памятаю, чытала аднойчы пра такі эксперымент псіхалагічны. То бок студэнтаў падзялілі на две групы, і адной групе далі, ім трэба было рабіць гарлачыкі з гліны. Вот ім далі абсталяванне, яны них там навучаныя былі больш-менш. І адным сказалі: вот вы робіце, каб было як мага больш. Вот то бок крывыя, касыя, ваша задача зрабіць як мага больш, колькасна. А другім сказалі: а вы робіце, вот каб як найлепш. Калі вот вы лічыце, што вот не варты глечык атрымаўся в топку. І ім далі аднолькавы час, там, напрыклад, тыдзень, я не памятаю колькі. І вот адні просто вот гналі, гналі, гналі вал, план по валу, вал по плану, а другія там шліфавалі, даводзілі, прям пэм пэм. У выніку атрымалася, што лепшыя якасці глечыкі атрымаліся ў тых, хто рабіў колькасць. Таму што яны намахаліся. Яны намахаліся хутка рабіць, і ў выніку, як бы з таго, што яны зрабілі за аднолькавы час, Можна было выбраць. можна было выбраць большую колькасць якасных прадуктаў. Вось таму тым, хто кажа: я там перфекцыяніст, я там прям пэм, вот мне, я зараз, я толькі пра сябе, вы не такія, вы лепшыя. Я думаю, что вот за этим вот кшталту перфекцыянізмам хаваецца гультай. Такі гультай звычайны. Не СДВГ. Не, не, Не вообще, СДВГ. вообще ни разу не СДВГ, ни разу не депрессия, уже не депрессия, там, звычайны такі чалавечы гультай. Вот ува мне, я яго там это навела фокус, протерла лінзы. Ну, як бы я не то, што супраць гэтага гультая. Мне з гэтым Свой гультаём, жа. мне з гэтым гультаём шыкоўна жывецца. Я замест того, каб не паднімаючы галавы рабіць справаздачы, я вот сёння ранечкай убачыла сонейка в акенцы, я такая: ох, там мне на море прогулы ставяць. Давайте-ка я пойду на шпацырык. І я так пабегла туды бегом-бегом, і нават замест гадзінкі амаль две, бо я что-то не разлічыла час, пабегла далёка, а потым прабегла свой выхад. Ну, короче, я 2 гадзіны прабегала, я такая счастливая вернулась, все классно, еще ночью есть на справаздачу, я, і дзень до дедлайна. Я еще все зраблю. То бок з гультаём таксама добра, але трэба просто назваць рэчы сваімі імёнамі і не шукаць дыягназы там, дзе іх няма. Просто вот, ну, тут вот по принципу упрёмся, разберемся. Вот я уперлась в гэтыя торбы, и я такая: надо что-то делать. Апранула на себе сукенку, которая 3 года висела и молью недоеденная. Надо что-то делать. Да, трэба штосьці рабіць. Ну, такая тоже суета внутренняя на, как бы вот это вот, что как-то я сижу без дела, да, вот это, что рабіць, там, что делать, вот ко всем, да, к психологам, не к психологам, ну, самастойна прымаць рашэнне. Я знайшла тры. Ну. Вот это пакуль мы с тобой говорим, я какой-то этот человек списка, я не умею Прекрасно. жить с Это текстами. есть какое-то расстройство. Да, я Отклонение, просто да. забыла, как это называется. Да. Систематизировать все, что говорится, это тоже отклонение, Мгм. да, я не умею жить вот так вот по текстами, я не филфак. Першае, што мне падаецца, калі вы там, ну, ёсць вот это вот адчуванне, што нешта я там губляю, да, нешта час бяжыць адно, там вот это дзень за днём, дзень за днём, год за годам, а я там как бы стаю на месцы. Першае, трэба спыніцца і вот реально паглядзець, можна там нікому не казаць, так сабе сказаць, паглядзець: окей, тут і тут і тут нешта мне не падабаецца. Вот намацаць тыя у жыцці арыентыры, да, тыя закрытыя дзверцы, дзе мне не падабаецца. Вот это першае, пагаварыць з сабой сумленна. Калі там я гультай, то гультай. Калі вот там вот я там не ведаю, то не ведаю. То так не, не, вот, не так шчыра сам з сабой. Другое, что мне падаецца важным, на што б можна было арыентавацца, это дзіцячыя ўспаміны і дзіцячыя мары. То бок шмат што вот с гэтага адкладзенага жыцця — это тое, што мы хацелі ў дзяцінстве, пра што мы марылі ў дзяцінстве, а потым альбо мы забыліся, альбо не было рэсурсаў, а потым это дарослае жыццё пабегла і не было часу. То бок арыентавацца можна на дзіцячыя вот такія вот бачанні, на дзіцячыя мары. Вот адтуль можна ўзяць, как бы, з чаго пачынаць. А я тебе скажу еще одно, вот что Мгм. может быть третьим. Снизить уровень притязаний. Вот это вот как с «я похудею». Сукенка, которая чакаю, пакуль я похудею, я не похудею. И вот это вот тексты, которые чакаюць, Не когда будет, атрымаецца. когда будет роман. Не, не будет романа. Вот будет максимум там 5-6 нормальных миниатюр, калі будет. И не будет выставы, там будет крэмзоленне на этих самых, нормально. Клянусь. И, не, у сэнсе выставу можно собрать с крэмзоленняў, а не с холстов. А, ну, ну да. То бок вот, і вось, ну, але вельмі так бывае балюча і не хочацца адмовіцца ад таго, што вот я же там могла бы быць вялікай мастачкай. Ну, сказаць, ну, не могла. Калі ты за 50 ужо амаль 5 гадоў не стала вялікай мастачкай, ну, вот такой, як уяўлялася, ну, значыць, Мгм. будзеш некай іншай, будзеш не, Не быць- очень великой. Не Да. быць Валентиной Шоба. Ну, не, Валентина Шоба — это принцесса у замку, до которой мне не допрыгнуть. Я тем драконом не смогу стать. Вот. Ну, я буду вот некой там Иркой Новик, которая крэмзае на полях. Ну, таксама ничего страшного, да. И вот просто вот гэты узровень притязаний, там, я ніколі там, это, как там, мои друзья, не стать пилотом, Это мы еще не художником пели. Дали и все остальное. Я никогда не буду балериной, как я хотела в 5 годов. Но да, у меня уже там даже суставы не гнутся так. И вот пальчики даже уже, как раньше, не это самое. Ну, не буду. Ну, не буду. Не, Я могу слухай, что-нибудь окей. іншае. Але ну трэба каб І вот вот- арыенціры выбраць. И просто вот эту планочку Да, до прирівнять. реальности, до реальности и рабіць вот на этом уровне. Вот, да. Два раза подпрыгнуть на берегу моря я еще могу. Как, почти как балерина, почти как в Лебедином озере. Ну, вот, там, две там палочки краской намалевать я еще могу. Ну вот и рабіць то, что можешь. Без претензий на вот эти перфекционизмы, Показухи идеализмы, в Инстаграм. Показухи. Да, вот крэмзаць сабе, вот мазаць просто и все. И вот это, по-моему, адзінае выйсце — рабіць какую-нибудь ерунду. Хочу сказать какое-нибудь говно, но, по-моему, меня уже за это слово трохі. Сказали, она говорит правду. Хоть это же Ирина. Вось, карацей, вось рабіць тое, што можаш, і все. Рабіць нечакана. І больш не рабіць тое, адкладваць, што і больш можаш, не да. адкладваць, так. Кожны дзень. Ну, вот, дарэчы, про тое, што ў дзяцінстве. Я неяк пісала спіс, вот, што я любіла рабіць у дзяцінстве. Потым, конечно, яго забыла, а калі вось ужо разбірала, собирала рэчы, я знайшла этот спіс, там было написано, што я люблю вырезаць паперы. І я ўспомніла, як гэта было. Мы з мамай жылі ў вёсцы на кватэры і у бабы Шуры і прыносілі свежую газету, і она пахла невымоўна прекрасно, и мне хотелось вельмі вырезать какие-то там штанишки, кофточки для каких-то там что-то. А мне давали вчерашнюю, она не пахла. А мне хотелось свежую резать. И я гэта чаму узгадала, бо я недавно пачала вучыцца рабіць выцінанкі. І я такая думаю: ну елки-палки, да, мне там было 4 гады. Калі вот я любила резать паперы. І зараз я нашла таксама яшчэ 100 з газет у мяне ёсць, ну уже не свежая, но ёсць. І я вырашыла, што я зраблю серію выцінанак з газет. Да, такую штодзённасць. Ну, вот тут мы тут гадзіну пагаварылі. Да. Методом так Ну, тыка. это Вот, я сёння раніцай так. Да, Ну, вот ну, как бы так да. намацалі. Я Три, думала, вот, три думала, таких, да, три думала, таких. куды схаваць этой газеты, подумала, што нікуды. Трэба парэзаць. Ну вот, три способа знайшлі, чтоб можна было рабіць з тым сіндромам адкладзенага жыцця. Ну, калі коротко, не адкладваць. Вось і пачынаць жыць. Ну, да. Бо вельмі, вельмі шмат усяго ёсць такога, што шкада ўспамінаць. Моя мама весь час купляла дэтэктывы, кніжкі, і казала, што, ну, на пенсіі. Ну, яна не дажыла да пенсіі. Сумна вельмі. Дзякуй, што былі з намі. Больше не глядзіце ў гэты экран, не адкладайце сваё жыццё, ідзіце і жывіце яго напоўніцу. Напішыце, як збіраецеся это рабіць. І дзякуй за тэму. Гэта тэма прыляцела з каментаў, дарэчы. Бывайце, шчасліва.